Сёння фэшн-індустрыя і банкі – дзве непарыўныя сферы. І хуткае развіццё патрабуе гібкай і аператыўнай рэакцыі ад прадстаўнікоў беларускага банкінга. Як ніхто іншы, БПС «Сбербанк» ведае, што значыць быць у трэндзе. Пра гэта падчас форуму «Модныя трэнды. Фэшн. Электронная камерцыя. Банкінг» распавялі спікеры. Для того, чтобы быть в тренде и в теме, мы решили объединить усилия. Компания «LaModa» совместно с БПС «Сбербанком» выпустили камбрейдинговую карту «LaCard», которая не только дает возможность потребителям обновлять свой гардероб, но и также получать до 10% манибека от совершаемых покупках в интернет-магазинах. Пляцоўкай для мерапрыемства «Брэс» стаў не выпадкова. Большасць удзельнікаў тыдня моды ў Беларусі дызайнеры менавіта брэскія. Таму дзе як не тут абмяркоўваць пытанне ўзаемадзеяння фэшн-індустрыі з бізнес-асяроддзем. Арганізатары моднага паказу ўпэўнены, такія сустрэчы дадуць станоўчы вынік. Адны набудуць картку «LaCard» ад БПС «Сбербанка», другія пазнаёмяцца з трэндамі, а трэція паднімуць свой бізнес на новую прыступку ў развіцці. Дзіяна Мішчук, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».